Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры. У нашай студыі блогер і палітык Александр Кнырович. Прывітанне, Александр. Дзень добры, Павел, дзень добры, паважаныя гледачы. Ну і як заўжды, я хочу вам нагадаць, што калі вы оставляете донаты, то мы абавязкова адказваем на ваши пытанні і зачитываем, даже калі мне гэта непрыемна. Таму дапамагайце Еўрарадыё, заставляйте каментары, ну і ставьте лайки, калі вы глядзіце гэтую трансляцыю ўжо пасля таго, як мы паразмаўлялі ў стрыме. Дзякуй, Александр. Ну не абавязкова, направду, а ўсё ж таки, калі там ёсць нейкі канструктыў і здаровы сэнс, але гэта праўда. Канешне, калі ёсць донат, мы з большай ахвотай зачитываем каментары. Да справы гэта, ў прынцыпе, не адносіцца. Ведаеце, сябры, раблю адразу шмат справаў і вось краем вока зачапіў проста навіну апошніх 15 хвілін за то, што знайшлі ў Літве дрон. Вот яны шукалі гэты дрон, які прылецеў з тэрыторыі Беларусі, прылецеў наскрозь Вільню, над офісам Святланы Ціхановскай прылецеў карацей і паляцеў далей некуды ў глыбіню краіны. Вось ужо нават пачалі казаць, што не было ніякага дрона, нейкая аптычная ілюзія, там групавое памрачэнне розуму. Не, дрон знайшлі, фотаздымкаў яшчэ няма, але я думаю, што хутка будуць, і мы пабачым, чый, што і як бы. Ну, бачыце, як добра працуюць беларускія сілавікі і як дрэнна працуюць літоўскія. Это вы маеце на ўвазе, што да, адразу ж на выпадкова заляцеўшы ў Літву дрон знайшоўся нейкі такі невыпадкова заляцеўшы ў Мінск дрон, да, і увага пераключылася. Гэта не будзе тэмай нашай размовы, сябры. Нагадаю вам, будуць іншыя тэмы, да, і нагадаю канцэпт нашага стрыма. У Александра Кныровича ёсць уласны YouTube-канал, які так і называецца Кнырович. Звычайна па чацвяргах там выходзіць нейкае відэа, сціслае, ёмістае, а тут у пятніцу мы збіраемся разам, каб абмеркаваць яго, адказаць на вашы пытанні. Гэтае відэа у чацвер, апошні дзень ліпеня, было прысвечанае гродна-азоту, схематозам, якія працуюць на гродна-азоце. Ну і, конечно, Александр, затравачка там такая, як зарабіць на Rolls-Royce, да? І прыгожы такі Rolls-Royce, Ghost, да, значится. Ну, расскажите, что ж там за схематозы, так у двух словах? Ну, па-першае, я хочу вельмі падзякаваць Ігорю Кулею і ўсей камандзе Беларускага следствага цэнтра, таму што мой відос, ён цалкам базаваўся на іх расследаванні. Іх таксама выйшла відэо, але яны абмежаваны з пункту гледжання, ведаеце, журналісцкай этыкі, стандартаў. Яны не могуць себе дазволіць тое, што дазваляю себе ў відосах я. Вось гэта эмацыйнае стаўленне да таго, што адбываецца. Таму, калі вы жадаеце паглядзець вот менавіта на дакладныя фаміліі, дакументы, то ўсё есть у відэо на іх канале. Я же зрабіў такое, ведаеце, агляд іх відэо, таму што мне падалося вельмі цікавае. І я не ведаю, як скараціць гэтую размову, але уявіце себе, Павел, ёсць гродна-азот. На яго наклалі санкцыі. Но трэба ж гэтым нешта рабіць. Першае, што робяць малую фірму, якую узначальвае, ну, там был адзін з кіраўнікоў гродна-азота, і праз яе прадаюць. І фірма зарабляе 1%, то бок бачна, што гэта менавіта на дзяржаву праца, не на фірму самую. Але гэта так... Ну, такі пасярэднік, так. Але гэта ўжо не гродна-азот у дакументах. Гродна-азот прадае фірме, так, фірма прадае далей, і 1%. 1%, то бок зразумела, што яна працуе на гродна-азот. Але яе таксама, напэўна, забараняюць, і побач з гродна-азотам з'яўляюцца такія цікавыя людзі. Цікавыя людзі, якія кажуць, слухайце, у нас есть вот такая схема. Давайте мы возьмем у вас абсталяванне в аренду і возьмем ваших людзей в аренду. І гэта будзе выглядаць, як быццам мы вырабляем угнаенне, але на вашым заводзе. Ну, ведаеце, калі б я прыйшоў з такой прапановай на гродна-азот, я бы выйшаў у кайданках. Бо зразумела, што гэта азначае, ну... Што значит? Людзей в аренду. Але людзі не выйшлі в кайданках, людзі выйшлі з подпісямі урада Беларусі на тым, што давайте так і зробім. Людзі так зрабілі, але яны былі, ну, ведаеце, што меня больш здзівіла, што гэта не пісьменныя ў эканоміцы людзі, таму што яны праз некалькі месяцаў высветлілі, што так зрабіць нельга, таму што калі ты атрымліваеш сертыфікат паходжання, то там напісана, дзе знаходзіцца гэтая самая вытворчасць, да? І адрас падазроным чынам супадае. І яны так жаліліся да ўрада аб тым, а як у нас так адбываецца? І
Карацей, гэта людзі ад Цецеріна былі, ад сябра Лукашэнкі. Яны гэтую схему замуцілі, яны зараблялі не 1%, а ад 50 до 70% цалкам на ўсей схеме. І рабілі гэта некалькі гадоў. І рабавалі гэтат Гродны азот як ліпку абдзіралі. І у нейкі момант, але цікава, што ў нейкі момант на гэтую схему звярнуў увагу Шэйман, і прыйшла другая кантора ад Шэймана. Я памятаю час, калі Цецерін раптам неяк былі наезды на іншыя праекты з ім звязаныя, карацей. Цікава, вот все это адбываецца. Карацей, гэта той выпадак, ну вы зразумееце меня, паважаныя гледачы, калі я з чужога відэо зрабіў сваё відэо, бо гэта вельмі цікава, як пілуюць Гродны азот вось гэтыя людзі, якія знаходзяцца побач з Лукашенко. Пры гэтым у чым сэнс Роллс-Ройса? У тым, што, ведаеце, калі ты зарабіў грошы, у тебя есть шмат магчымасцей, у тебя есть магчымасць дабрачыннасць некую, у тебя есть магчымасць развіваць некую вытворчасць, у тебя есть магчымасць укладаць у нешта іншае. Но калі ты глядзіш на тое, што там апісана, а апісана там на падставе праверкі налогавай, але гэта не праверка налогавай. І гэта таксама там цікавая історыя, як можна зрабіць праверку налогавай буйнога прадпрыемства за 5 працоўных дзён. Гэта вельмі цікавая історыя аб гэтым маім відосе. Таму што працуюць прафесіяналы. Да не, таму што праверку рабіў нехта іншы, они просто поставілі свае подпісы. Ну так гэта працуе. І так вось, калі ты глядзіш на вынікі гэтай праверкі, ты бачыш, што як только хлопцы пачалі зарабляць грошы, яны замест развіцця вытворчасці купілі себе Роллс-Ройс. А потом купили еще новенький джип BMW, а потом еще спортовые BMW, а потом еще, ведаете, что выдали себе пазыкаў, сами себе пазыкаў выдали на 4 миллиона рублёў. Я часаў патыліцу, слухайте, ну думаю, у вас в балансе чисты прыбытак, некалькі мільёнаў. То бок ад вас да гэтых грошай толькі падатак на дывідэнды, 13%. Ну выдайце самі себе дывідэнды. Чаму вы выдаеце такія буйныя пазыкі? Бо гэтыя пазыкі таксама па 13%. У нас зараз такі закон аб тым, што калі ты здаеш пазыку, ты павінен 13% дзяржаве аддаць. Потым, калі тебе вернуць гэтую пазыку, ты как бы, вернеш гэты 13%. Я не разумеў, для чаго вы, хлопцы, так робіце? Высветліўся сакрэт. Яны не платілі гэты падатак. Яны не ведалі, што трэба плаціць гэты падатак, і 4 мільёны рублёў яны прагналі без падаткаў. То бок яны знайшлі схему, якая быццам бы нават не абкладалася 13% падаткам на дывідэнды. Так. І не ведалі просто, што яна таксама адкладаецца. То бок вы можете ацаніць узровень гэтых людзей, якія прысасаліся да Гроднага азота. Прысмакталіся, так. Слухайце, але вот, як бы неведанне, яно ж не вызваляе ад адказнасці, правильно? Слухайце, чытаеш гэці вынікі праверкі падатковай і разумееш, што яны павінны былі сидзець, яны павінны былі там 7 гадоў у плечах адразу. Але вынік праверкі налогавай, падатковай, штраф. І все, і працуюць людзі далей. Ясно. Таму вельмі цікавыя абставіны і вельмі цікавыя сам па сябе. Вельмі сумна, Александр, конечно. Як бы хто з нас не жадае ездзіць на Роллс-Ройсе. Не думаю, ладно, Роллс-Ройс, господи. Хаця б які-небудзь паркетнічак неблагі, зручны у гарадскіх умовах. І як бы выснова такая, што сумленным трудом як бы не атрымаецца, То бок пакуль мы тут сидзім с вами в студыі, людзі, каб зарабіць на свой Роллс-Ройс, муцяць трохпавярховыя схемы, няхай сабе і не пісьменна, але калі у цябе есть такі дах над тваімі 3 паверхамі схем, то можаш рабіць все, што хочаш, штраф. Штраф. Калі у тебе есть такі дах і 4 мільёны, можаш заплаціць і штраф там невялікі, карацей. Сумна. Сумна, але чамусьці мы з вами старуха Шапакляк, хорошими делами прославіцца нельзя. І на Роллс-Ройс зрабіць таксама. Яшчэ нешта хочется сказаць. Мне, калі шчыра, з анонсам усё. З расследавання БРЦ мне больш за ўсё спадабаўся момант, калі Ігор Кулей прыйшоў у польскую офісную забудову нейкую і знайшоў прямо дзверы кампаніі, якая з польскага боку была пракладкай у гэтай схеме. І там спярша было закрыта, яны пачакалі, пакуль туды зойдуць нейкія людзі, зайшлі,
і там просто шыкоўныя абсалютна размовы, типа, а вы Ігор? Я не Ігор. А вы Юлія? Я не Юлія. Вы ж толькі што сказалі, што вы Юлія? Нет, я не Юлія. Типа, вот такія вот рэчы там былі. Так, ведаеце, паважаныя глядачы, трэба адзначыць вельмі добрую працу самога Ігора Кулея, бо гэта, канешне, фантастыка. Вось такія здымкі, такое відэо. Так, комплімент. Уражвае, канешне. Компліменты калегам адвесілі. Так. Цалкам відэа пра Гродны Азот на канале БРЦ, на канале Александра Кныровича. Гэта два розных відэа, нагадаю, одно, як бы это сказаць, одно суховатое по журналістскіх стандартах, другое такое блогерское і з эмоцыямі, бо Александр, натуральна, блогер. Перад тым, як мы перайдзем да палітвязняў і Лукашэнкі, да таго, як прапагандысты абражаюць беларусаў, спрабуючы хаць неяк апраўдаць завоз тысяч працоўных мігрантаў з іншых краінаў, да таго, што фракцыя Каардынацыйнай рады, у якой Александр удзельнічае, у працы якой звярнулася да Светланы Ціхановскай, што ж там у гэтым звароце. Пытанне, Александр, пытанне з чата. Спачатку простае пытанне. Ці мае спадар Свярдлоў сувязь з Неўзліным? Адказ вельмі просты. Не маю ніякай ніводнай сувязі з Неўзліным. Спадзяюся, што аўтарку пытання Інгрід Колт гэта задаволіць. А вось да вас, Александр, пытанне паскладаней. Не пра Неўзліна. Не пра Неўзліна. Сапраўды, чаму пра мяне пытаюцца, ці маю я сувязь з Неўзліным, пра вас не пытаюцца? Нагадаю, ці, можа быць, раскажу гледачам, што Неўзлін – гэта вядомы расійскі бізнесовец, такі постсавецкі бізнесовец, скажем так, адзін з паплечнікаў Міхаіла Хадаркоўскага, вось гэта ЮКАС, Мінатэп, все гэтыя назвы з 90-х, але пасля Пуцін прыйшоў, все это адціснуў іх, цяпер Неўзлін не расійскі алігарх, а ізраільскі філантроп, і падтрымлівае некаторыя праекты, звязаныя ў тым ліку з Беларусю. Падрабязней можете пашукаць там у тэлеграм-канале Еўрарады і так далее. Пытанне да вас, Александр. У эфіры «Свабоды прэміум» вы казалі, што пошліны Трампа ніяк не паўплываюць на Індыю. І наўпрост падчас эфіра Індыя спыніла пакупку расійскай нафты. Ці гатовы вы выбачыцца? Аналізавалі вы гэтую сітуацыю ўвогуле? Навіну пра тое, што спынілі, я бачу учора. Так, да. Але я аналізаваў. Я, ведаеце, калі я гатов выбачыцца за некаторыя прагнозы, якія былі, ведаеце, і я, конечно, все ж таки адказны эканамісты, калі мы разважалі пра менавіта пра долары, тое, што адбываецца зараз, гэта, конечно, мне на сердце балюча, бо у меня былі падставы, каб прагназаваць нешта, але все пашло ў іншы бок. Таму вось такія рэчы. У нас долар можа падскочыць на 6 копеек аднамомантна. Вот так. Зусім недавно гэта было где 6, там и 26, як бы спокойно. Так, таму за тое, што сапраўды ў маіх сілах, за памылкі, конечно, я могу прабачыцца. Зараз, што ж датычыцца Індыі і гэтых мытных пошлін, то, ну, па-першае, дзякую, што вы глядзелі гэты матэрыял на... Мы зноў рэкламуем іншыя каналы, но так было на свабодзе прэміум. Што адбылося? Трамп пагражае санкцыямі на тыя краіны, якія будуць купляць расійскую першую чаргу нафту і газ. Гэтых краін у нас зараз дзве. Мы не павінны казаць пра нейкія іншыя краіны, бо гэта Кітай і Індыя. Гэта две краіны, якія ўплываюць на гэтыя продажы. І учора Трамп вёл супраць Індыі пошліны, але якія гэта пошліны? 25%. То бок гэта ты 15%, якія зараз ёсць і еўразвяза. Гэта нейкі такі стандарт трампаўскі 15% для сяброў. Дзіўна, але так выглядае. І 10% за тое, што краіна знаходіцца ў БРИКС. Ён абяцаў увесці, калі быў саміт БРИКС, аб тым, што вы дрэнныя людзі, мы для вас введзём. І таму вось гэта 25% гэта мінімум, які мог увесці Трамп на Індію, ну, праз яго такі, ведаеце, позірк на свет. То бок пакуль ён яшчэ не ввёў пошліны, якія ён абяцаў весці супраць Расіі. Таму тое, што Індыя больш не купляе расійскую нафту, гэта было бы вельмі добра. Вельмі добра для, ў першую чаргу, для таго, што адбываецца ва ўкраіне. У Расіі было б менш грошай. Але калі гэта сапраўды адбылося, я яшчэ не чытаў гэтых навін, але калі гэта сапраўды адбылося,
то гэта ніяк не звязана пакуль з санкцыямі супраць Расіі, якія абяцае Трамп. Нагадаю, што ён абяцае санкцыі, у Кангрэсе быў праект закона на 500%, а ён абяцае 100%. 100% вельмі не падобны на 25%. Таму, калі гэта адбылося, калі пагрозы спрацавалі, гэта добра, але я ўсё яшчэ лічу, што гэтых санкцыяў не будзе, што не будзе ні 100%, ні 500%, хаця Трамп ідзе на падвышэнне ставак і пагражае Медведеву. Медведеву пасылае, а вот Пуціну пагражае. Як бы я менш аптымістычны ў плане Індыі і гэтай адмовы, я думаю, што гэта такі прэвентыўны крок, каб у прынцыпе вывесці сябе з-пад удару. І цяпер, умоўна, расійскую нафту будзе набываць Іран, а Індыя будзе набываць расійскую нафту ў Ірана. Напрыклад, да, ці якая-небудзь іншая краіна, можа быць, якой ужо санкцыі ЗША, Трампа там і гэтак далей. Гэта ўжо такое непрынцыповае пытанне. Так, але няма такіх буйных краін, якія былі бы зацікаўлены, але давайте паглядзім. З кім дамовіцца Індыя? Больш дакладна, так. Да, то бок я реально скептычны ў тым плане, што схематоз, які толькі што апісаў Александр пра Гродны Азот, да, ён можа працаваць у маштабе 2-мільярднай Індыі і там в маштабе трубапровода, па якім цячэ нафта. Я думаю, што нафта нават не будзе змяняць напрамак цячэння, просто мне падаецца, там нет нафтапровода, там ёсць газапровод у Кітаі, нафт плыве, да. Карцей, вось, дзякуй, Александр, што паправілі мяне. У пэўны момант просто вось гэта нафта на караблі на секундачку стане, на мілісекундачку стане іранскай. Да, то бок вот яна была расійскай, стала раптам на мілісекундачку іранская, і далей у наступны момант яна ўжо індыйская. Вот такая вот здарылася з ёй. Там ёсць малая закавыка ў тым сэнсе, што дагэтуль ёсць ценявы флот, так трэба казаць, але ён не пакрывае і палову паставак. Ёсць другая палова, якая ідзе па афіцыйных паставках, пад афіцыйнымі гэтымі пагадненнямі, і вось з другой паловы так не атрымаецца. Напэўна, бо сусвет такі цікавы, што можа быць все што угодна. Паглядзім. У Амерыцы таксама не дурачкі, яны, я думаю, пра гэта ўсё думаюць. Дзякуй за пытанне і дзякуй за вашу увагу, конечно. Спадзяюся, што задаволілі нашу, відаць, глядачку. Інгрід Колт. Вяртаемся да нашых беларускіх тэмаў, і тэма палітвязняў, канешне, забуяла з новай сілай. Аказалось, што Лукашенко глядзеў інтэрв'ю Ціхановскага, адно з не цалкам, але ён сказаў, што ён, канешне, не назваў прозвішча Ціхановскі, але типа інтэрв'ю гэта збегла, я глядзеў, там ён что-то сказал, что-то не сказал. Чамусьці Лукашенко думае, што Ціхановскі не расказаў, як парушаліся яго правы чалавека. Відаць, яму паказалі нейкі іншы кавалак просто, да? А не там, дзе Ціхановскі распавядаў пра свае умовы, ці там кавалак з прэс-канферэнцыі, дзе ён плакаў пра асадку, да? Як бы што гэта, калі не парушэнне правоў чалавека. Але тым не менш, гэтыя эмацыйныя лінгвістычныя інтэрвенцыі Лукашэнкі мы адкінем. Важна тое, што ён сказаў, што ён быў гатовы вызваліць, нават не то, што гатовы, прапанову вось нейкім абстрактным перамоўшчыкам. Мы разумеем, што гэта хутчэй за ўсё былі амерыканцы, забраць, тут цікава далі, 1000 палітвязняў. У нас нават афіцыйна праваабаронцы не налічваюць 1000 палітвязняў, але я чытаў, я не пераслухваў, але 1000 палітвязняў ёсць у крыніцах, а яны адмовіліся забраць. А Ціхановскі ў адказ на это сказаў, што вот мы арендавалі ўжо 20 аўтобусаў, калі ласка, куды пад'ехаць за 1000 палітвязняў, можам арендаваць яшчэ 100 і забраць ўсіх, каго скажаце, да? Як бы вы, Александр, патлумачылі вось гэтае адно, да? І другое выказванне ў звязку з гэтым. Лукашенко кажа, што палітвязняў дорага ўтрымліваць у Беларусі. Это все выдаткі, да, на іх там, не ведаю, харчаванне, ацяпленне камер, што там нема ацяплення камер. Нема ацяплення камер, карцей, дзіўна, што якія там ёсць выдаткі, да, але вот дорага, і гэтым ён тлумачыць
чаму трэба выпускаць палітвязню, каб дзяржава з ваших бюджэтаў, да, з ваших падаткаў не выдатковала яшчэ нешта там на тое, каб іх утрымліваць, няхай самі утрымліваюцца ў нейкім іншым месцы. Вось у нас два таких вот нечаканых ад Лукашэнкі развіцці дыялога, я не ведаю, такі завочны дыялог пра вызваленне палітвязняў. Да. Калі вы жадаеце дыялога, то вось гэта дыялог. Да, вот ён сказал ваш адказ. Так, ну глядзіце, па-першае, давайте наконт кошта утрымання палітвязняў у Беларусі. Мы ведаем, што Беларусь з'яўляецца лідарам еўрапейскім па колькасці вязняў. Больш за тое, мы ведаем, што в 2 разы большая колькасць вязняў у разліку на душу насельніцтва зараз у Беларусі, чым нават у Літве і у Польшы. Найбольш блізкія да нас краіны, зразумелыя па менталітэту, у 2 разы меней. Калі ты глядзіш далей на захад, ты бачыш, што з Германіі ў 5 разоў. То бок у нас сядзіць больш за 30 тысяч чалавек, ну зараз там лічбы, якія я памятаю, было 32,5 тысячи чалавек, які сядзяць за кратамі. Калі б мы жылі ва ўмовах Германіі, эта лічба была бы толькі 7 тысяч чалавек. Вот разумееце, што 25 тысяч чалавек сядзяць не таму, што беларусы больш злачынныя нейкія, да? Не таму, што мы такія дрэнныя, а немцы такія добрыя. Таму, што там ёсць закон, ты можаш себе абараніць, па-першае, а па-другое, там не за кожнае злачынства ты сидзіш за кратамі. Ёсць шмат іншых метадаў, спосабаў, цябе пакараць. І калі я знаходзіўся ў калоніі, я не разумеў, чаму я сижу за кратамі, чаму я сижу 5 гадоў, я нікаго не забіў. Зразумела, так, ёсць нейкія абвінавачванні, яны маім вокам не маюць амаль падстаў, іх вокам маюць, але што як я перавыхаваўся за 5 гадоў, да? Нічога не адбылося, чаму там знаходзіўся. Так вось, дзяржава-то на ваше ўтрыманне, колькі дзяржава патраціла на маё ўтрыманне, да, конечно. Так вось, паглядзіце, калі б мы параўноўваем умовы Германіі і Беларусі, то вось гэты 25 тысяч чалавек, 32 мінус 7, 25 тысяч чалавек, гэта тое, што не павінна было сядзець. У турме павінна было само на сябе зарабляць грошы. І калі Лукашенко кажа аб тым, што я выпусціў палітвязняў таму, што іх дорага ўтрымаць, то пытанне, давайте выпусцім 25 тысяч чалавек. Іх таксама дорага ўтрымаць, і яны таксама не пагражаюць ніяк грамадству. Там такія ж, ведаеце, нармальныя людзі сядзяць так, яны, магчыма, нейкія злачынствы здзейснілі, але, магчыма, было б лепей, каб яны, напрыклад, працавалі на хіміі, там, дзе у вас не хапае працоўных рук, і зараблялі самі на сябе, і прыносілі і перавыхоўваліся, они б лепей. Не секрет, што ў Відзьбе няма працы, што я сидзеў у калоніі, якой няма працы. Працавала 200 чалавек з 1300 чалавек, астатнія нічога не рабілі. Па справаздачнасці было не так, конечно. А я дадам, Александр, што увогуле час ад часу мы чытаем навіны пра тое, што ў такой-то вобласці, ў такім-то горадзе адкрылася крама, у якой прадаюцца тавары, зробленыя... Един, называется крама. Един, да, департамент выканання пакаранняў, ДЗІН па-руску, значыцца, і вот тавары зробленыя рукамі вязняў. То бок, мало того, што вязні маглі б зарабляць на сябе, знаходзячыся на хіміі там, і так далее, і не адцягваць грошы дзяржавы, як кажа Лукашенко, да? Так яны, нават знаходзячыся ў тых месцах, куды ён іх змясціў, яны зарабляюць для дзяржавы грошы. І мы памятаем, што Ікея, да, і нямецкі дэпутат там таксама нешта зарабляў на лукавых плантацыях. То бок гэта вельмі такое крывадушнае, а плаціць палітвязням за гэта рэальна капейкі. Конечно. То бок ты вырабляеш мэблю, якую далей там прадае беларуская дзяржава куды заўгодна па ўсім свеце, нічога за гэта не атрымліваеш, і па словах Лукашэнкі ты яшчэ і наносіш дзяржаве страты такім чынам. І цябе трэба выпусціць, значыць. Я павінен адзначыць, конечно, тое, што я назіраў у калоніі, гэта, конечно, ўсё праца ў страты. То бок, як арганізаваны там вытворчы працэс, ён не можа працаваць у прыбытак ніколі. Але гэта іншая тэма. Таму вось гэтае тлумачэнне, якое, конечно, тлумачэнне не для меня, не для вас і не для палітыкаў іншых ці палітыкаў. А для кого яно?
Для сілавікоў гэта зварот да сваіх вось там некалькі дзесяткаў тысячаў тых суддзяў, амапаўцаў, там міліцыянтаў, КДБшнікаў і так далей, якія яму задаюць пытанне, такое моўчкае, такое пытанне ў вачах: а што ты зрабіў? Мы яго сажалі, мы так разумелі, што ты яго ўжо пахаваў назаўжды у ШИЗА, а ты чамусьці яго адпусціў. І вось гэта размова, канешне, не з намі і не з насельніцтвам. Ён тлумачыць такім чынам, так. То бок ён шукае хоць якую-небудзь рацыянальную падставу для іх, каб яны перасталі задаваць пытанні, каб ён перастаў чытаць немы дакор у вачах, там, я не ведаю, прокурораў і так далей. Як это можна было выпусціць Ціхановскага, якого мы з такім задорам вінцілі, судзілі, там, сажалі, катавалі 5 гадоў, да? І у сэнсе што? А вот вам тлумачэнне, каб не ел хлебушек, кашку беларусаў, да, з беларускіх падаткаў. Ну, не ведаю, на каго это можа спрацаваць. Можа быць, на каго-небудзь і можа. Ну, так. Ну, хаза. Ну, другое пытанне тое, што датычыцца, вось ён звяртаўся, я гатовы адпусціць 1000. Калі гэта цытаты, ён кажа палітвязняў, то ну, гэта добра, што ён прызнаў, што гэта ўсё ж такі палітвязні, а не ведаю там хто. Ну, канешне, гэта такая славесная інтэрвенцыя, такая гульня, да? То бок, магчыма, гэтая размова была, но я так разумею, што яна была такой. Давайте я отпущу всіх. Реально некалькі тысяч. Вот я читаю некалькі тысяч. При тым, што афіцыйна палітвязняў 1145, так. Да? Неафіцыйна іх реально некалькі тысяч. Так вось, я разумею, што уначы, як распавядае гэты пасланнік Трампа, за кілішкам гэтай водкі. Гарэлкі, да. Так, гарэлкі. Напэўна, было такое, ведаеце, мы селі гандлявацца, і вось, как бы, давайте я ўсіх, а вы што? Купіце калійнае ўгнаенне, будете купляць у мяне нафту, ці вы афіцыйна прызнаеце мяне прэзідэнтам, ці вы выдадзеце мне крэдыт на 5 мільярдаў долараў, які я не верну, бо я ніколі не вяртаю грошы. Напэўна, у гэтай фразе не хапае другой часткі. А я думаю, што тут сутыкнуліся два сусветы, як звычайна. Вот это сусвет Лукашэнкі, дзе ён бог, цар і герой, і ніякіх правоў чалавека не існуе. І амерыканскае разуменне таго, што людзі самі мусяць выбіраць, напрыклад, дзе ім жыць. Таму што Лукашенко, ён же не проста кажа, я выпушчу, ён кажа, забірайце. То бок, усіх, каго я выпушчу, вы мусіце вывезці, ці там мы вывезем, да? А амерыканцы, яны ж разумеюць, у іх сусвеце чалавека нельга вывезці, які мае права жыць у сваёй краіне, нельга взяць і вывезці. І ён прапануе амерыканцам прыняць рашэнне фактычна за гэтых людзей. Як казала Наталья Дуліна, напрыклад, я, конечно, не думаю, што ўсе палітвязні падпішуцца пад гэтым, да? Я думаю, што шмат хто все ж таки выбере выйсці і з'ехаць. Але Наталья Дуліна казала, я лепш бы адсидела до конца свой тэрмін, выйшла і засталася ў Беларусі, да, чым вот так, да, вот апынуцца в Літве, шукаць себе ў іншай краіне там і так далее. І амерыканцам Лукашенко прапануе: вырашыце, калі ласка, за гэтых людзей, дзе яны мусяць жыць, і тады я іх адпушчу. І далей вот праз коску все ваши магчымыя варыянты. Я упэўнены, што амерыканцы кажуць, ну як мы можам, типа, то бок, ведаеце, я з вами згодзін, бо вот, Лукашенко, напэўна, в вачах амерыканцаў гэта пытанне да людзей, дзе не хацяць жыць. То бок, это вот такі падыход прыгоннага, власніка прыгонных сялян. Я іх вот хочу вот туда, як бы, да, хочу за мяжу адпраўлю, там, і так далее. І амерыканцы такія, как-то тут по-нашаму не працуе, да, Лукашенко выніку кажа, а я вот ім прапановаў, а яны вот адмовіліся, да, адмовіліся забіраць. А вот что это такое, як это вот так вот працуе? Ну, у яго вачах, я ввогуле зараз так, знаете, падумаў тым, што, напэўна, у яго вачах сапраўды гэты свет выглядае, што людзі, якія сядзяць за кратамі, гэта не людзі, а гэта, вось, не ведаю, вось айфон, я магу яго камусьці падарыць, ці прадаць, ці абмяняць на што-небудзь, нешта. да.
Вот у гэтым праблема сутыкнення двух сусветаў. Спадзяюся, што ўсё ж такі і ладно, нават не то што спадзяюся, а мяркуючы па тым, што Лукашенко кажа, гэты дыялог рэальна працягваецца недзе там. І дарэчы, Рыбакоў нават ён застаецца прадстаўніком Беларусі пры я вот не памятаю, якую ён на гэты момант займае пасаду, але асноўны чалавек па перамовах, мяркуючы з беларускага боку, непасрэдна там вось па аперацыйнай гэтай працы з амерыканцамі, ён таксама кажа пра тое, што гэтыя перамовы працягваюцца. Так што ёсць зрухі, і гэта класна. Спадзяюся, што яны дамовяцца ўсё ж такі і людзі выйдуць. Я бачу, Александр, што вы цалкам салідарны. Ну, у моих спадзевах, конечно, я таксама, видите, нам застаецца толькі спадзявацца, і ну, все ж таки мы... То есть працэс не спыніўся. Працэс перамоваў не спыніўся, нягледзячы на некаторыя такія інфармацыйныя выбухі з нашага боку. Но астатняе гэта, конечно, прапанова ОПК круглого стола, якая меня... Як узрушыла добрае слово беларускае, можна так казаць? Ну, можна, але гэта слово хутчэй з пазітыўным, з пазітыўнай канатацыяй. Вельмі расчаравала, можам так казаць. Якая мяне вельмі расчаравала, бо яна хутчэй перашкаджае, чым дапамагае перамовам і вызваленню палітвязняў. Але гэта, не ведаю, тэма сёння была у нас такая ці не? Ну, у нас не было. Таксама тым, хто не вельмі разумее, пра што ідзе гаворка, выступіў аб'яднаны пераходны кабінет ці офіс Светланы Ціхановскай. Дзеніс Кучынскі, напэўна, офіс. З офіса адбылася гэтая прапанова круглага стола ўсё ж такі з удзелам апазіцыйных палітыкаў. І нават там, мне здаецца, нешта больш рэзкае прагучала, накшталт таго, што нельга весці гэтыя перамовы за там спінай ці без удзелу беларускіх дэмакратычных сіл. Я, направду, не бачу вялікай трагедыі. Умоўна кажучы, ну вот Лукашенко нешта кажа, ну і там Трамп нешта кажа, ну і Ціхановская можа нешта сказаць, да? То бок я не бачу карысці вот у гэтым. То бок пасля такой заявы ніхто не пасадзіць беларусаў з дэмакратычных сіл за стол перамоваў паміж ЗША і Лукашенком, да? Вось, ну таму як бы як элемент палітычнай барацьбы, нейкае падвышэнне ставак, як элемент нагадвання, што мы тут ёсць, калі што, да, можаце на нас разлічваць. Ну, прагучала, конечно, так крыху, ну, ведаеце, як гэта, калі ты агучваеш прапанову, якая, ну, ад пачатку не можа быць зрэалізаваная, да? Як напісаў Валерый Кавалеўскі, dead at arrival, да? То бок ты яшчэ толькі прыехаў, ужо мёртвы, як бы мёртвы народжаны. Вось, ну ладно, ну нехай будзе. Ведаеце, ну нехай будзе, магчыма, нехай будзе, но для мяне ёсць офіс Ціхановскай, ёсць Ціхановская сама, якая ўсё ж такі прэзідэнтка элект. І я да яе стаўлюся як да чалавека, які перамог на выбарах у Беларусі, якая прадстаўляе не сябе асабіста, не партыю асобную, хаця зараз выглядае ў Коаліцыйнай радзе так, як быццам гэта ўсё ж такі партыя асобная, але прадстаўляе, ну, неяк усю дэмакратычную супольнасць. І таму то, што дазволена асобнаму палітыку, будь то Латушка, Пазняк, ці нейкі іншы палітык, ці, напрыклад, Кныровіч, так? Тое, што ён можа заяўляць у нейкіх сваіх мэтах, каб справакаваць, ці каб сапраўды, ну, неяк узрушыць інфармацыйнае поле, так? То не можа заяўляць офіс абранага прэзідэнта, бо ён зніжае стаўленне да сябе. Ну, вось таму у мяне такое было расчараванне, ну, але ўжо ўсё адбылося. Рухаемся далей, сябры, бо яшчэ ёсць тэмы, а мы ўжо 35 хвілін без невялікага у эфіры. І далей мы пагаворым пра мігрантаў. Мы пагаворым пра мігрантаў, таму што беларускія ўлады, ізноў жа чамусьці, да, а проста так нічога не бывае, вельмі актывізаваліся ў гэтым напрамку. Найперш я вас папрашу праз літаральна хвіліначку паставіць кавалачак з размовы прапагандыста Кірыла Казакова і іншага прапагандыста Григорія Азаронка пра заробкі. Гэта пра тое, што недзе была у іх таксама прапагандысцкая актыўнасць,
у якой было агучана, што мігрантам прапануюць заробкі ў 3000 беларускіх рублёў. І гэта ж трэба такому здарыцца, беларусы, пачуўшы гэта, Пачалі задаваць пытанне. А нам почему не прапануюць заробкі по 3000 на 3000, мы б таксама, можа быць, куды-небудзь прыехалі, да? І пачалі працаваць. І мы пры этом беларусы на сваёй землі, а не нейкія замежнікі, якіх трэба весці там аднекуль і гэтак далей. Прапаганда заўважыла вот эту хвалю народного гнева і што нам адказваюць Кірыл Казакоў і Григорий Азаронок. Давайте поглядим. Приезжали, в том числе и руководители предприятий, и рассказывали о том, что мигранты получают зарплату от 3000 выше. И я помню тоже в комментариях, а как так, белорусы столько не получают? Белорусы, так идите работать. Вот в Гатово кожевенный завод, там от 3000 выше. Пожалуйста. Директор этого предприятия говорит, я готов взять белорусов. Белорусы не хотят. Баристами идут. Ну, баристами, да. Ну, либеральное такое, понимаете ли, либеральное влияние. Значит, адказ такі: беларусы, ідзіце працаваць. Не там вы працуеце. Трэба не барыстамі працаваць і не фларыстамі, а на завод у Гатова. І там будуць вам ваши 3000 рублёў. А то нешта вы ліберальна разбэсціліся. Это, дарэчы, любимая тэма Азаронка про тое, што існуе такая кава, латэ, і это абсолютно нейкае лішняе, карацей, вынаходніцтва чалавечай цывілізацыі. Навошта нам кава, латэ, калі мы можем просто заварваць каву в стакан, вот она там засталася яшчэ, да, і сурова, значится, піць яе. Ніхто, карацей, ніхто не мусіць піць латэ у свеце Григория Азаронка. Вы помыляетесь, павінна быць не кава. Я ж памятаю Советский Союз. Это ж как бы ячменный колос. Это элитный, ладно, элитный продукт, окей, згодны. Карацей, Александр, вот ізноў атрымліваецца народзец не той. Вот хочуць 3000, працаваць не хочуць. Да. Ну что ты з імі зробіш? Я вот не разумею, это ўжо ж, ну это реально образа. Ну, конечно. Это люди сидять удвох і такія: беларусы, да вы лінелі, як бы, да? Ідзіце работать. Прасіць заробак за сваю працу. Ну, я звярну увагу, ведаеце, што прапануе пайти працаваць на кожевенную вытворчасць, з якой, ну, там пах такі, что никто не пожадает там працаваць. Я памятаю, як оттуда воняется з гэтага завода. Так вось, прапануе папрацаваць чалавек, які ніколі не працаваў на вытворчасці. Вот калі б как бы перад нами сидзеў чалавек, знаете, такі з руками мазолістымі, які 40 гадоў адпрацаваў дзесьці на мазе, які ўсё ведае аб гэтым і казаў бы, ну, чаму вы ідзеце туда ў барысты, ідзіце сюды. Мы бы маглі неяк зразумець, у нас был бы дыялог. А то сидеть как бы Грыша со своим, пробачьте, пузом большим, чем у меня. И как бы які ніколі не працаваў ні на трактары, ні на, как бы, не выпіліваў нешта на станке по 8 гадзін, ніколі гэтага не рабіў і кажа беларусам, што яны павінны рабіць. Гэта першае. Другое. 3000 заробак, магчыма, гэта заробак у Мінску на заводе. Але чаму не даюць людзі? Таму што яны ўсе з'ехалі, вы іх выгналі. Вы іх выгналі з краіны, яны ўсе тут. І зарабляюць уже не 3000 рублей, а значна больш, таму што ў 3-4 разы больш яны зарабляюць, таму што яны патрэбны. Калі ты жадаеш працаваць, у тебя ёсць праца і у Польшы. Не ва ўсіх ёсць праблемы, але не ў тых там здаровых мужчын, якія могуць працаваць рукамі. Дарэчы, працуюць беларусы на заводах у Польшы, мае знаёмыя працуюць, вельмі задаволеныя. Ну, значна лепей, чым Беларусі на заводах. Па-трэцяе, лічба 3000 гэта некая не той погляд на свет, таму што у нас все ж таки медыянная зарплата 2000, але калі мы кажам пра працоўнае месца, куды прыцягваюць мігрантаў, яны ж не за 2000, таму што, ну, за 3000 пішуць самі беларусы, яны самі пашлі. Нет, там значна меншыя грошы, і пакуль яшчэ не даехалі мігранты. Грыша, калі мігранты даедуць і пабачаць, што ты ім прапануеш 1500 рублёў,
вось сённяшнімі беларускімі цэнамі, калі у тебя бульба по 2,5 рубля, пасля яна прапала з 4 до 2,5, і все астатняе амаль па еўрапейскіх коштах, а заробак у 3-4 разы менш. Ты побачыш, як з табой будуць размаўляць і пакістанцы, і в'етнамцы, калі не ведаю, каго там прывезуць, усе астатнія, як яны цябе будуць паліваць у YouTube, калі будуць слухаць цябе, як добра жывуць мігранты у Беларусі. Таму, канешне, гэта непавага да беларусаў, но ведаеце, вось з пункту гледжання заробкаў, канешне, зараз у нас такі трохі зогнуты свет в сувязі з гэтым доларам, які Трамп абрушыў, так? Але ну, вось чамусьці для мяне самае балючае, калі гляджу на беларускія заробкі, оно выглядае так. У нас ёсць сектары, дзе плацяць найменш. Такіх сектараў два, гэта медыцына і настаўнічество. Адукацыя. У нас настаўнікі атрымліваюць на 26% меней, чым у сярэднім па краіне. І я бачу заканадаўства ў Літве, дзе закон прапісаны аб тым, што сярэдні заробак у адукацыі павінен быць на 25% вышэй за сярэдні заробак па краіне. І зараз чыстымі сярэдні заробак у Літве ў адукацыі 1700 евро нетта пасля падаткаў, там бруто он 2300, 2400. І вось пункт гледжання заробкаў гэта не наша тэма. Но для мяне вось прыклад нашага як быццам сацыяльнай дзяржавы і нашай вось гэтай увагі да нашага новага пакалення, ён менавіта ў гэтым. Тым, што беларускія настаўнікі зарабляюць на чвэрць або на траціну меней, чым у сярэднім па краіне, калі побач іншае стаўленне менавіта настаўнікаў. Но вернемся да Грышы. Ведаеце, яны як быццам наўмысна правакуюць. Вот сядзіць Грыша, і побач з ім заўжды сядзяць нейкія такія людзі, якія вось здесь правакуюць. Памятаеце, як яны аралі пра бульбу. Да што вы нам пра гэту бульбу? Гэта самае, тут мы наперад ідзем, а вось тут пра гэтую бульбу. Навошта вам бульба, калі ёсць жмых? І Лукашенко кожны раз, і Качанова, яны раз за разам правакуюць насельніцтва. Прычым правакуюць у тых месцах, якія балючыя, бульба балючая, і заробкі балючыя. І пытанне пра мігранта, сядзіць чалавек сябе ўяўляе, як прыедуць 150 000 пакістанцаў. Як мы з вами разважалі, яны не рассеюцца па краіне са сваімі 4 жонамі, бо у іх там многажонства. Цікавая была бы гісторыя ў Беларусі, каб прыехалі эмігранты з жонамі сваімі. Так іх запрашаюць сем'ямі. Ну, конечно. Таму што у нас улады лічаць, што калі чалавек прыедзе з сям'ёй, то ён не будзе тварыць дзіч. Як бы это такі якорь. В прынцыпе, у гэтым ёсць логіка. 4 жаны, 10 дзяцей, будзе добры прыклад. Не, магчыма, Лукашенко зразумее. Нюансы. Але ёсць нюанс. Так вось, яны запужваюць насельніцтва, і, канешне, гэта стварае напругу, і, канешне, яны не разумеюць, што яны самі себе капаюць наступную яму. Наступны 20-й год робіцца менавіта вось так, калі Грыша абражае беларусаў. З майго пункту гледжання вось так, і, на жаль, ведаеце, я сумую гэты момант, Грыша, ведаеш аб чым? Аб тым, што у цябе праглядаў на гэтым будзе толькі 1000. Вось калі бы я б тебе пажадаў 1 000 000 праглядаў на гэтым. Ну да, каб кожны беларус ведаў, як ты ставішся да беларусаў. Я і пагаджуся, і не пагаджуся, Александр. Яны спрабуюць патлумачыць беларусам, чаму ўсё ж такі трэба, ніяк проста, без гэтых мігрантаў ніяк. І атрымліваецца вот так вот карява, таму што немагчыма нармальна патлумачыць. Атрымліваецца, што беларусы дрэнна працуюць, я считваю гэтую, таму трэба мігрантаў. Беларусы зашмат хочуць заробка і хочуць ісці ў барысты-фларысты, таму трэба мігрантаў. У мяне да Кірыла Казакова у звязку з гэтым ёсць прыкладна такое ж пытанне, як вы задалі. Настаўнік, які хоча атрымліваць 3000 рублёў. Яму таксама на завод в Гатава трэба. Мяркуючы па тым, што сказал шаноўны, нешаноўны прапагандыст, так. А хто тады будзе в школе выкладаць? Хорошо, настаўнік можа пайсці са школы працаваць на завод і будзе зарабляць грошы. І будзе, ў прынцыпе, можа быць нават больш шчаслівы і больш забяспечаны, чым ён ёсць цяпер. Так, а дзяцей хто будзе вучыць? А медсестра? Яна таксама можа пайсці на нейкую вытворчасць.
будзе зарабляць там удвая больш, чым яна, ну, калі пра 3000 это праўда яшчэ увогуле, да? Так, а ў лякарні хто будзе працаваць? Ці у нас атрымліваецца, што ёсць нейкія небеглыя беларусы, якія не там працуюць не за 3000 там, а за 1200-1400 рублёў добрым. Ёсць хорошыя нармальныя беларусы, якія не ў тых месцах, але працуюць за 1200 там 1400 рублёў. І ёсць вот месцы, дзе працуюць правільныя беларусы, правда, што яны там працаваць не хочуць і трэба завозіць замежніку. Что это за такі сусвет? Да, вот, ну, что это за модель такая, да? І хто гэта зарабіў? Хто, да, хто? Ну, вот разумееце, у якім шпагаце трэба бедным прапагандыстам цяпер вот знаходзіцца, да, каб все ж таки неяк вот тлумачыць, да? Яшчэ адно тлумачэнне ёсць у самага, значыцца, галоўнага вытлумачальніка. Зараз мы его таксама паслухаем, прабачце за хвіліну, прыкладна Александра Лукашэнкі у нашым эфіры. І, ну, такі спойлер, на жаль, гэтае тлумачэнне беларусам таксама не спадабаецца. Давай. Но я своим людям сказал об альтернативе. Есть у нас и другая альтернатива. Мы вообще сюда никого не пустим. Но для того, чтобы хорошо жить, заможно жить, надо в 3 раза лучше работать. Так? Вот альтернатива. Давайте в 3 раза будем работать лучше. Производительность труда должна быть в 3 раза выше для того, чтобы конкурировать на соседних рынках. В 5 раз не надо. Россия нам помогает немножко дешевыми энергоносителями, поэтому наш продукт в связи с этим будет дешевле, если мы в 3 раза будем работать лучше. В любом трудовом коллективе надо спросить, готовы к этому? Если готовы, не берите никаких мигрантов. Ну, вот так. Слухайте, ну вот... Что я пачуў, Александр? Ладно, давайте. Вот вы не любите, калі я лаюся. Конечно, я ведаю, что вы не любите гэтага, але ў гэты момант я павінен сказаць, ну и мудак. Ну и мудак. Почему? Чаму? Таму что хто гэта зрабіў? Хто зрабіў такую вытворчасць? Па-першае, якая працуе ў страты? Я кажу зараз пра дзяржаўныя заводы, якія працуюць у страты штогадова. Напрыклад, МАЗ ці Атлант ці БМЗ. Хто зрабіў гэтую вытворчасць? Па-другое, хто 30 гадоў кіраваў краінай так, што ў тебя сапраўды ў 3 разы меней вось гэта... Каб не расійская нафта, каб не расійская нафта, газ, да? Да, так. 5 разоў. 5 разоў. 5 можа не, калі мы глядзім... Цытаты вялікіх. Цытаты вялікіх. Калі мы глядзім на паказнікі ў 3 разы, ўсё ж такі ў 3 разы розніца паміж... вылетает из головы слова. Производительностью труда. Вытворность працы. Вытворностью працы паміж Беларусью и Россией. У чым розніца? Беларус медленнее збірае гэтую дэтальку, ці Беларусь медленнее ідзе гэта... Я так разумею, што ў России, там у іншых суседзяў людзі працуюць у 3 разы лепш. Лепш гэта хутчэй? Так это уже ладно. Не, Павел, ёсць сур'ёзная, прабачце, але гэта вельмі сур'ёзна. Это таксама абраза. Гэта, канешне, абраза, але мы вельмі... Вы працуеце ў 3 разы горш. Таму нам трэба замест вас завесці мігрантаў. Павел, гэта 3 разы горш азначае што? Што на адным і тым працоўным месцы, дзе ў Польшы ці Літве працуе 1 чалавек, у Беларусі стаіць 3. Гэта зрабіў ён сам, і пытанне не ў тым, каб чалавек пачаў быстрэй хутчэй бегаць. Калі ты прыйдзеш на завод, сам ты, Лукашенко, і запытаеш на Атланце, на МАЗе, на МТЗ, скажаш: хлопцы, а вы гатовы працаваць у 3 разы лепей? Встануць гэтыя хлопцы і запытаюць: ты хочаш, каб мы хадзілі не 8 часоў на працу, 24? Ці ты жадаеш, каб мы хутчэй бегалі вакруг гэтага станка? У тебя стаяць тыя станкі, вакол якіх бегаць хутчэй немагчыма. Ты працаваў так, каб захаваць старое, замест таго, каб яго мадэрнізаваць, развіваць, а калі мадэрнізаваў, яно пачало работаць з працу, потому што ты сам так зрабіў. І пра вось гэта ў 3 разы ці ў 5 разоў ён павінен кожны ранак вставаць перад люстэркай і казаць самому себе, што гэта ты, падла, зрабіў. Ведаеце, я вось так
нервуюсь, таму што гэта сапраўды найвялікшая праблема у дзяржаўным сектары эканомікі. І калі ён кажа пра 3 разы, ён не кажа пра то, што ён сам гэтаму 30 гадоў на гэта працаваў, каб было менавіта так. Тое, што ён абражае беларусаў, ну, канешне, ён абражае, таму што ты прыйдзі на завод і празмаўляй з мужикамі, так вот, без аховы. Наконт, жадаеце папрацаваць 3 разы ці не. Не ведаю, мне падаецца, што ты не выйдзеш з гэтага завода. Хух. Да, такі эмацыйны спіч. Тут мы у наших жывых эфірах спалучаем журналісцкія стандарты і блогерскія эмоцыі. Я думаю, што кожны сам з гэтага відэа таксама зробіць высновы, просто падкрэслю, што Лукашенко, каб все ж такі неяк патлумачыць, навошта ў Беларусі патрэбны мігранты, выпадкова прызнаўся у тым, што беларуская эканоміка, а дакладней, нават сфармулюю яго словамі, каб беларускія тавары былі такімі ж таннымі, як тавары канкурэнтаў, трэба павялічыць вытворнасць працы ў 3 разы. Беларуская эканоміка, я думаю, што можна казаць пра дзяржаўны сектар, працуе ў 3 разы горш, чым эканомікі суседзяў. Я не ведаю, ці ён меў на ўвазе толькі Расію, ці ён меў на ўвазе і іншых суседзяў, з якімі Беларусь сёння мала гандлюе, таму складана, у прынцыпе, так параўноўваць. Ёсць Кітай. З Кітаем, ведаеце, з Кітаем параўноўваць сябе. Там, магчыма, будзе ў 5 разоў. Там, можа, і ў 10 будзе. Ну, але Кітай – гэта машына для вытворчасці, да? Давайте, у нас шчыра ўжо 5 хвілін да наступнага стрыму, і, Александр, я ведаю, што вы хочаце закрануць тэму, павінны закрануць тэму справаздачы аб'яднанага пераходнага кабінета каардынацыйнай радзе. У нас, сябры, ёсць у эміграцыі такія вот прота, ці там, можа быць, яшчэ нейкія, можна слова падбіраць, але інстытуты дзяржаўныя. Напрыклад, аб'яднаны пераходны кабінет – гэта як бы урад у выгнанні. Светлана Ціхановская – гэта адначасовы прэзідэнт і кіраўнік гэтага ўрада. Цікавая сітуацыя. Мне здаецца, што так даволі рэдка бывае, але але так ёсць. І ёсць каардынацыйная рада, якая выконвае функцыі парламента у выгнанні. Давайте скажем так. І гэта нармальная сітуацыя, у прынцыпе, калі урад справаздачыцца перад парламентам. Так. Таму што урад прызначаецца, а парламент выбіраецца людзьмі. Так. І вот прызначаныя менеджеры дзяржаўныя прыходзяць да людзей фактычна, просто дэмакратыя не наўпростая, а вот такая вот апасродкана. А што не так, Александр? Ну вот 7-8 жніўня адбудуцца гэтае слуханне. Да, мы ведаем, што 9-10 будзе таксама канферэнцыя «Новая Беларусь», якая будзе падсумоўваць 5 гадоў руху, і мы ведаем, што наша фракцыя была супраць падоўжання паўнамоцтваў Ціхановскай нацыянальнай лідеркі без абмеркаванняў, без нейкіх планаў, без стратэгіі. Просто выбралі і выбралі. Але вось падыходзіць гэтая дата, і на гэтых слуханнях, мы, канешне, ставімся да іх вельмі сур'ёзна, але мы не разумеем, як так можна зрабіць, што мы маем магчымасць задаць пытанне асобным міністрам, але не маем магчымасці паразмаўляць з кіраўніцай кабінета, а прайшло 5 гадоў. Ведаеце, дзіўнае становішча, у рэгламенце напісана, слуханняў напісана 20 хвілін было адведзена на размову самой Ціхановскай, і не ведаю, якія адказы, якія пытанні можна ўмесціць у гэтыя 20 хвілін. Мы прапанавалі змены ў рэгламенце, каб ўсё ж такі было не 20 хвілін, на 2 гадзіны, але гэтыя змены чамусьці не падтрымала наша кіруючая большасць. Не ведаю чаму яны хаваюць Ціхановскую ад размовы з дэлегатамі. Таму мы былі вымушаны сёння звярнуцца наўпрост да Светланы Ціхановскай аб тым, каб яна ўсё ж такі ставілася сур'ёзна і да сваёй пасады, і да дэлегатаў каардынацыйнай рады, і адвела на гэтую размову дастатковую колькасць часу, таму што ўсё ж такі 5 гадоў гэта, пусть не там де юре, или не ведаю, как де-факто, но все ж таки гэта некая такая межа, пасля якой мы павінны размаўляць аб тым, што атрымалася, што не атрымалася, якія мэты на наступныя 5 гадоў. Я не веру ў тое, што магчыма прыляцяць нейкія чорныя лебедзі, але самая вось тэндэнцыя палітычная не вядзе нас за гэты 5 гадоў да вяртання ў Беларусь, таму трэба размаўляць пра стратэгію гэтых 5 гадоў. І, канешне, ведаеце, такое становішча, калі прыходзіць Светлана, чытае некую эмацыйную рэч і сыходзіць как бы без размовы.
Ну, напэўна, раз за 5 гадоў ўсё ж таки можна змяніць гэты фармат. Таму сёння мы звярнуліся ад дэлегатаў Коордынацыйнай рады фракцыі беларусы, каб усё ж таки мець магчымасць без абвінавачванняў, скандалу, але ўсё ж таки мець нейкі фармат нармальнага, спакойнага разговора. І у нас, конечно, пытаюцца, то есть для нас пытанне. Так, а раней нельга было паговорыць са Святланай Ціханаўскай, нейкая была праблема з тым, каб зладзіць ёй сустрэчу, там задаць пытанні. Ведаеце, вот за апошні год ці там за апошнія 5 гадоў. Павел, а у вас ёсць адчуванне, што ёсць увогуле такі фармат, калі ты можаш задаць пытанне Святлане наконт, якая у нас стратэгія, мэты, якія у нас ресурсы, якія задачы, атрымаць адказ і тым больш на будучыню. Ну, вось колькі не было размоваў, в прынцыпе, да, ёсць магчымасць адказы. В прынцыпе, да. Ну, ёсць, напрыклад, сайт Святланы Ціханаўскай, дзе ёсць адказы на пытанні. Там няма ніводнага адказа на гэтае пытанне. Стратэгія. Там няма стратэгіі. Там метады працы. Метады не адносяцца да стратэгіі. Планы на будучыню, пра гэта ўсё абмяркоўваецца заўжды. Там няма ніводнага КПІ. Ідзе размова, ну, КПІ. А які у нас КПІ? Ну, якія ахваты СМІ, колькасць дапамогі палітвязняў, нейкі іншыя. Ведаеце, Павел, калі мы кажам пра стратэгію, то стратэгія гэта пра лічбы. Гэта пра рэсурсы, пра адказнасць і так далей. Таму, ну, магчыма, ведаеце, магчыма, ёсць некая такая практыка, напрацаваная дзесяцігоддзямі барацьбы, якая прадугледжвае такую агульную хмару, такую без мэтаў, без КПІ, без дакладных нейкіх рэсурсаў, але вось, ну, я калі размаўляю з Пракоп'евым, напрыклад, разам, мы не разумеем, як так. Ну, вот як там, вот придуць, каб гэты міністры, да, што міністр там Баркоўскі, напэўна, да, адкажа на пытанне, а як яму ставілася задача ад Святланы Ціханаўскай, якія рэсурсы былі ў яго руках. Ну, нешта адкажа, відаць. Ну, вось будзе вельмі цікава паразмаўляць. Франак Вечорка піша вам в каментарах. За год ад вашай фракцыі не поступила ніводнай прапановы аб сустрэчы. І тут вы, значыцца, ну, слухайте, актывізаваліся. Не было ні разу, каб Святлана Ціханаўская камусьці адмаўляла. Слухайте, мы прыходзім до 9 жніўня. Ведаеце, раз на год ці раз на 5 гадоў на прадпрыемстве робіцца стратэгічная сесія і аб'яўляюцца нейкія планы. І гэтая сустрэча у нас 9 жніўня. 5 гадоў, калі афіцыйна скончваецца паўнамоцтва Ціханаўскай. Таму размовы аб тым, хто прыходзіў за год, хто не прыходзіў, я, конечно, не магу прыйсці асабіста да Франака, я ўпэўнены, што мы з павагай ставімся адзін да аднаго, і, напэўна, мы з ім маглі бы паразмаўляць, у тым ліку паразмаўляць з Ціханаўскай. У мяне няма такіх падазрэнняў, што гэта было б забаронена. Але ўсё ж такі, ну, ёсць нейкія рэгламент, ёсць ўсё ж такі нейкі такое планаванне працы, і таму, што мы задаем зараз гэтае пытанне, гэта цалкам нармальна, мне так падаецца. Паглядзім, што будзе адбывацца. Мне таксама, Александр, падаецца нармальным, каб Святлана Ціханаўская разам са сваім аб'яднаным пераходным кабінетам справаздачылася. Просто я супраць пафасных скандалаў як бы на пустым месцы. Вось, быццам бы не было магчымасці з Ціханаўскай цягам года это абмеркаваць, але вот прыйшло 7-8 і раптам высветлілася, што толькі 20 хвілін ёсць на Ціханаўскую. 20 хвілін прапісана. Ну так там же навокал гэта ненармальна. Па-другое, калі справаздачыцца кабінет, то кіраўнік кабінет таксама павінен справаздачыцца. І ўсе астатнія развагі маглі прыйсці, не маглі прыйсці. Гэта развагі такіх сяброў паміж сабой. Чаму ты мне не званіў? А тут у нас ёсць рэгламент, і тут у нас ёсць нейкі парадак. І таму у меня няма намера рабіць з гэтага публічны скандал. Няма намера. Таму просто давайте паспрабуем прайсці гэтую дату 9 жніўня, так каб 10 жніўня мы себе адказалі, вось такі шлях мы прайшлі, і вось наша мэта на наступныя 5 гадоў ўсё ж такі не ў выглядзе вось гэтай хмары. Мы будзем рабіць нешта добрае, каб нешта добрае потым немагчыма было ацаніць. А ўсё ж такі больш неяк дакладна. Ну так ставімся мы, толькі 13 чальцоў з 80, астатнія ставіцца, напэўна, па-іншаму. Давайте скончым гэты наш стрым, таму што ўжо час пачынаць наступны. Я думаю, што будзе невялікая затрымка. Скончым яго каментарам з нашага чата. Ні ў каго няма стратэгіі перамогі. Усе стратэгіі апазіцыі на наступны дзень пасля перамогі. Калі само адкрыецца чароўнае в акно магчымасцяў. Акно магчымасцяў не чакаць, а ствараць трэба.
часам у чаце у нашым выказваюцца вельмі разумныя думкі. Ну, Хацелася б, каб была стратэгія, якая вядзе да перамогі, Тут не трэба спрачаюся. толькі лайк паставіць под гэтым каментаром. Каментаром под гэтым відэа, сябры, падпісацца на Еўрарадыё, калі вы ў бяспецы, падпісацца на канал Кніровіч і глядзець нас праз тыдзень у наступную пятніцу. Я думаю, што наўпрост перад канферэнцыяй Новай Беларусі будзе пра што пагаварыць. Александр Кніровіч, дзякуй вялікі, да пабачэння. Дзякуй, Павел, і да пабачэння.